Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Пасля апошняга выпуска падкаста з чарговай сходкай кніжнага клуба Анягош я атрымала колькі пытанняў датычных таго, што здарылася з другой Настай, куды падзелася другая Наста. І пытанні некаторыя былі зададзеныя даволі крэатыўна і з духам нашага часу. У мяне пыталіся, ці не звязана гэта з Францам Кафкам. Як кажуць, хто зразумеў, той зразумеў. Не, з Францам Кафкам знікненне Насты не звязанае. Вы можете прыйсці ў кніжную шафу, павітацца з Настай, перадаць ёй найлепшыя прывітанні. З Настай ўсё ў парадку, не перажывайце, ўсё цудоўна. Ну а сёння мы з вами сустрэліся ў 132-м выпуску падкаста, дзе я нарэшце раскажу вам, што цікавага адбылося ў жніўні ў літаратурным свеце ў Беларусі за яе межамі. Зноў ужо прайшла амаль палова месяца, а я нарэшце расказваю пра жнівень. Ну нічога, лепей позна, чым ніколі, тым больш адбылося даволі шмат цікавага і выйшла вельмі шмат цікавых кніг. І нават не падумаеш, што жнівень, таму што падаецца, што лета гэта звычайна нейкі такі больш спакойны лагодны час, калі людзі сыходзяць у адпачынкі, з'язджаюць кудысьці, часцей за ўсё на мора, яшчэ ў нейкія падарожжы, і як быццам бы жыццё трошкі замірае, людзі набіраюцца сіл, каб потым вясной пачаць жыццё наноў. Я не ведаю, чаму 1 верасня у мяне асацыюецца з нейкім новым годам больш, чым сапраўдны новы год. Магчыма, гэта звязана з тым, што мы доўгі час, пакуль вучымся ў школе, пакуль вучымся ва ўніверсітэце, прывязаныя да гэтай даты, да 1 верасня, як пачатку чагосьці новага. І таму неяк гэта вельмі шчыльна замацаванае ў нашай памяці, і таму менавіта з верасня мы часцей за ўсё пачынаем нейкія адлікі чагосьці новага. Хаця па-ранейшаму Новы год застаецца таксама нейкай такой важнай датай, калі людзі даюць сабе гэтыя штогадовыя навагоднія абяцанні, якія потым, канешне, ніколі не выконваюць. Я раблю прасцей, я проста не раблю ніякіх абяцанняў, каб потым не расчароўвацца ў сабе, што я нічога не выканала. Ну і такім чынам жнівень атрымаўся даволі актыўны. Хоць у жніўні я паспела трошкі пахварэць, вярнуўшыся з адпачынку, але я не ведаю, варшаўскія кандыцыянеры ў грамадскім транспарце ў крамах мяне заб'юць. Калі на вуліцы плюс 30, і ты заходзіш у памяшканне, у якім ты адчуваеш сябе максімальна дыскамфортна ад таго, што табе холадна. І ты, правёўшы пэўны час у гэтым месцы, дзе ты проста цалкам пакрыўся лёдам, выходзіш на вуліцу, дзе па-ранейшаму плюс 30. І гэта дзікі кантраст, калі ты нібыта аказваешся ў нейкай загорнутай у нейкую цёплую коўдру. І гэта вельмі нездаровая штука. Я, канешне, разумею, што мяне амаль што ніхто не падтрымае, таму што я нават у маім акружэнні ледзь не адзіны чалавек, які любіць гарачае надвор'е і які адчувае дзікі дыскамфорт ад кандыцыянераў паўсюль. Але мне падаецца, што трошкі ёсць пэўны фанатызм з гэтымі кандыцыянерамі, і можна было б неяк ураўнаважыць гэта адносна тэмпературы на вуліцы. Але не бывае нічога ідэальнага ў гэтым свеце, таму я, паспеўшы трошкі пахварэць, пахрыпець, пасапець, я не ведаю, пасмаркацца, якія яшчэ жахлівыя дзеясловы я магу падабраць да таго, што я рабіла ў гэтым стане, але тым не менш, як вы чуеце, здаецца, мой голас цалкам адэкватны, я адчуваю сябе упэўнена, ужо запісаўшы мінулы падкаст, дзе я ўсё ж такі гаварыла трохі менш, чым гавару ў звычайных выпусках, але я адчула, што голас ужо мае сілу і, у прынцыпе, гадзіну падкаста, як мінімум, ён гатовы вытрымаць. Спадзяюся, што сённяшні выпуск будзе даволі працяглы, даволі цікавы, насычаны рознымі падзеямі. Ну і таксама хацела расказаць, што ў жніўні я проста ішла па вуліцы ў старым горадзе ў Варшаве і сустрэла там пісьменніцу Катажыну Бонду. Я думаю, што гэта аўтарка вам знаёмая, таму што яна выходзіла па-беларуску. Некалькі гадоў таму у нас у выдавецтве Янушкевіч выходзіў пераклад яе рамана дэтэктыўнага крымінальнага, які называецца «Акулярнік». І гэтая кніжка была даволі папулярная, бо рэч у тым, што яна ў пэўнай ступені звязаная з Беларусю, бо сама Катажына Бонда, яна заўжды падкрэслівае сваё беларускае паходжанне. Яна наогул з Падляшша, яна вучылася, калі не памыляюся, у Гайнаўцы, усе ведаюць гэтыя беларускія мясціны ў Польшчы.
І Катажына Бонда напісала кнігу, у якую упляла гісторыю сваёй сям'і, гісторыю сваёй, здаецца, бабулі ці прабабулі, мабыць, бабулі ўсё ж такі паводле ўзросту дзесьці там. І гэта гісторыя пра тое, як на тэрыторыі Падляшша знішчалася беларускае насельніцтва. І калі вы яшчэ не чыталі кнігу «Акулярнік», я не ведаю, дзе вы можаце яе ўзяць, бо яна даўным-даўно скончылася. Але калі яна ў вас ёсць на паліцах, але вы яшчэ не чыталі, я магу вам параіць гэтую кнігу як цудоўнае чытанне на восень, на такія ўжо халодныя, цёмныя, доўгія вечары, бо кніга даволі аб'ёмная, яна такая тоўсценькая, у ёй вельмі шмат падзей, яна даволі дынамічная, але пры гэтым гэта не проста нейкі прахадны дэтэктыўчык, гэта сапраўды ў пэўнай ступені і гістарычны раман, таму што падзеі ў гэтай кнізе адбываюцца не толькі ў наш час, але яшчэ і у мінулым, у сярэдзіне мінулага стагоддзя. Адпаведна, гэта пэўнае пагружэнне ў атмасферу таго часу, вельмі страшную, трагічную, я ўжо расказала, якія падзеі былі пакладзеныя ў аснову вось гэтай часткі кнігі. І вось я проста ішла па вуліцы, і насустрач ішла Катажына Бонда са сваім мужам, яна не так даўно ажанілася, выйшла замуж. Я пастаянна блытаю гэтыя словы. Жанчына выйшла замуж. Вось. Хаця, калі жанчына ажанілася за жанчынай, гэта вельмі складана. Я вам скажу, лексіка, звязаная з замужам, даволі няпростая тэма. Карацей, Катажына Бонда ішла разам са сваім мужам па вуліцы старога гораду, з імі была яшчэ нейкая жанчына. І у мяне нават быў нейкі такі пазыў, можа быць, падысці да яе, штосьці сказаць, папрасіць аўтограф, але я падумала, што гэта даволі дзіўна, таму што ў мяне няма яе кніжкі. Кніжка, якую я чытаю, якая ляжыць у маім заплечніку абсалютна іншага чалавека, і я проста не ўяўляю, як прасіць аўтографа ў пісьменніка на вуліцы, калі ў цябе няма пад рукой яго кніжкі. Гэта, мабыць, дзіўна проста прасіць аўтографа дзесьці ў нататніку. У прынцыпе, можна было паспрабаваць сфотаграфавацца, але я, як чалавек, які сам не любіць фотаграфавацца, я звычайна таксама саромеюся гэта рабіць з нейкімі вядомымі людзьмі, бо разумею, што раз яны вядомыя, у прынцыпе, яны даволі прывыкшыя мусіць быць да гэтага, але тым не менш, калі ты сустракаеш чалавека проста на вуліцы нейкага вядомага, ён можа быць не гатовы да таго, што зараз тут яго сустрэне натоўп фанатаў. Таму я проста паглядзела ўслед Катажыне Бондзе, парадавалася, што як цудоўна, што вось на вуліцы Польшчы, мабыць, упершыню ў жыцці вось так выпадкова я сустрэла вядомага пісьменніка, не проста нейкага шараговага, а сапраўды адну з найбольш яркіх і знакамітых аўтарак у жанры дэтэктыўным. У іх ёсць вось Рэмігіуш Мруз, гэта такая зорка мужчынскіх крыміналаў, а ёсць Катажына Бонда, такая пасля Янны Хмелеўская, якая ўсё ж такі ўжо класіка польскай дэтэктыўнай літаратуры. Вось Катажына Бонда такое даволі гучнае імя, і цікавы факт, што Катажына Бонда і Рэмігіуш Мруз калісьці былі ў адносінах, але потым яны рассталіся, і вось цяпер Катажына Бонда выйшла замуж за іншага чалавека. Такія вось скандалы, інтрыгі, расследаванні. Ну а цяпер мы нарэшце перайдзем да сённяшняга выпуска і пачынаем мы з кніжных навінак. Напрыклад, у серыі «Паэты планеты», якая ўжо проста неверагодных памераў, мне вельмі цікава, колькі наогул там на дадзены момант выйшла гэтых кніжачак. Яны хоць і невялічкі, але гэта даволі значная праца праробленая, таму што па-беларуску вы можете прачытаць паэтаў проста літаральна з кожнага куточка планеты. Гэта проста неверагодна. І вось цяпер таксама у гэтай серыі, у якой друкуюцца такія здабыткі сусветнай паэзіі, выйшла новая кніга, выбраная Восіпам Мандельштамам у перакладах Георгія Ліхтаровіча. Гэтую кнігу ўжо можна купіць у кнігарні Акадэмкніга. У выдавецтве «Папуры» выйшла новая кніжка для дзяцей ад Святланы Рабавай. Кніга, галоўным герой якой стала Лісянё, называецца «Вер у сябе». І кнігу праілюстравала мастачка Юлія Шчыгал. Чаму кніга называецца вось такім нейкім матывацыйным лозунгам, можна сказаць? Таму што «Вер у сябе» — гэта тая фраза, якую Лісянё кажа самому сабе. Але здаецца, як быццам бы гэтую фразу чуе ўвесь свет, і не проста чуе, ён пачынае на гэта адгукацца. Таму што ў падарожжы галоўнага героя прыўносіцца ўсё больш святла, ад месяцовага ззяння, бляску расы, агеньчыкаў светлячкоў да іскраў дабрыні ў вачах нечаканага сябра, цёплых сонечных промняў і роднага голасу. І
І мне падаецца, што апошнім часам, калі я ў літнавінах расказваю пра нейкія дзіцячыя навінкі ад выдавецтва Папуры, то гэта звычайна нешта такога вось трошкі псіхалагічнага характару. І гэта, як мне падаецца, цудоўна, таму што гэта кнігі, якія можна абмеркаваць з дзецьмі, то бок не проста прачытаць нейкую мастацкую забаўляльную гісторыю, але прачытаць гісторыю, якая прымусіць вас падумаць, пагаварыць з дзецьмі. І гэтыя кнігі таксама могуць служыць пэўнай падтрымкай і дапаможнікам, прычым не толькі для дзетак, але і для іх бацькоў. Таксама ў выдавецтве Папуры выйшла новая кніга Надзеі Ясмінскай «Надзвычайны дзень народзінаў» з ілюстрацыямі Святланы Міхалап. Я безмежна люблю гэты творчы тандем Надзею і Святлану. Яны выпусцілі ўжо колькі цудоўных кніг. Гэта і Снегурумі, і сподачак для цмока, і Кусь-Кусяндра. Гэта кнігі, па-першае, з цудоўным зместам. Гэта выдатныя, цікавыя, сучасныя дзіцячыя кнігі. Плюс гэтыя пяшчотныя ілюстрацыі, якія не пакідаюць раўнадушнымі нават дарослых. Я вельмі люблю разглядаць гэтыя кнігі, калі іх бачу. І вось чарговая кніга «Надзвычайны дзень народзінаў» — гэта гісторыя прынцэсы Лубіны, я мяркую, што так правільна вымаўляецца яе імя, якая вельмі не любіць свой дзень народзінаў. І калі ў каралеўскім садзе пачынаюць з'яўляцца паветраныя шарыкі, вось гэтыя ўсе атрыбуты дня народзінаў, там плакаты з віншаваннямі, яна звычайна ў гэтыя моманты ішла да сябе ў пакой і замыкалася проста на ключ, таму што не хацелася ёй усяго гэтага бачыць. Але штука ў тым, што гэтай прынцэсе мусіла споўніцца 70 гадоў. Таму як бы у такім узросце ты ўжо кожны свой дзень народзінаў успрымаеш зусім па-іншаму. І анатацыя сцвярджае, што гэтая кніжка не толькі для дзяцей, але і для дарослых. Я спадзяюся, што ў мяне будзе магчымасць тут дастаць гэтую кніжку, прачытаць яе, таму што, паўтаруся, творчая супраца Надзеі і Святланы — гэта заўжды штосьці цудоўнае. Таму кніжку яшчэ не чытала, але ўжо раю вам яе купляць і чытаць. Ну і мне падаецца, што зараз большасць беларускіх кніжак, асабліва добрых і цікавых, з'яўляецца менавіта ў выдавецтве Папуры. Напрыклад, таксама ў жніўні пачаўся продаж 2 кніг аўтара-ілюстратара Артура Басака. Я думаю, што вы чулі гэта імя. У яго ўжо выходзіла кніга «Беларускія нячысцікі. Лясныя». Такі быў у яе падзагаловак. А цяпер таксама ў выдавецтве Папуры выйшла яшчэ і «Беларускія нячысцікі. Водныя і балотныя». І гэта ўжо падарункавае выданне, таму што папярэдняя кніга, яна хоць і была такой вялікай прыгожай, але цяпер гэта зусім іншае выданне, якое мае тканкавы карэнчык. Там ёсць залатое срэбнае цісненне на вокладцы, і выглядаюць кнігі проста шыкоўна. Выдавецтва адзначае, што кнігі былі надрукаваныя ў Кітаі. Ну і таксама, паколькі зараз год цмока, то мець на паліцыі кнігі пра беларускіх цмокаў — гэта добрая прыкмета. Ну і такое адчуванне, што проста спонсар сённяшняга выпуска — гэта выдавецтва Папуры, але насамрэч яшчэ адно выданне, якое з'явілася ў жніўні, гэта раман Эрыха Марыя Рэмарка «Тры таварышы». Насамрэч гэтая кніга па-беларуску ўжо выходзіла, гэта было ў 1994 годзе. Пераклад на беларускую зрабіў Владзімір Папковіч, і тады гэтая кніга ўпершыню выйшла па-беларуску ў друкаваным выглядзе. І вось цяпер выдавецтва Папуры зрабіла новае выданне з новай вокладкай, але ўсё той жа пераклад у Владзіміра Папковіча. Таму тэкст там застаўся стары. І гэта глыбокі кранальны аповед пра сяброўства, пра каханне, пра здольнасць выжываць у суровых рэаліях міжваеннай Германіі. І гэта адна з нямногіх кніг Рэмарка, якая мне не спадабалася. Дакладней, яна пакінула мяне раўнадушнай, і я памятаю, што чытала яе даволі даўно, і тады было вось некалькі кніжак я прачытала «Тры таварышы», таксама я па-руску чытала «Жизнь взаймы», і вось 2 гэтыя кнігі мяне абсалютна не зачапілі, ну проста пакінулі раўнадушнай. А потым я прачытала «Трыумфальную арку», і гэта кніга стала маёй улюбёнай у творчасці аўтара, якая мяне безмежна захапіла, якую я вельмі мару перачытаць, але мне б хацелася перачытаць ужо беларускае выданне. І таксама вельмі хутка, я спадзяюся, у выдавецтве Папуры, ужо ж можна, здаецца, расказваць пра гэта, бо Сярожа Матырка пераклаў кнігу «На заходнім фронце без перамен»,
І гэтая кніга павінна выйсці таксама ў выдавецтве папуры. Яны, ў прынцыпе, ж самі ўжо анансавалі, ўжо ёсць вокладка, можна паглядзець, як будзе выглядаць гэтае будучае выданне. Вокладка ў стылі таксама падобная да трох таварышаў. І, здаецца, гэта не апошняя кніга Рэмарка, над якой працуе выдавецтва папуры. Калі я не памыляюся, трыумфальную арку таксама ў планах у іх ёсць выдаць. Таму я буду чакаць. Ну а пакуль, калі вам цікавая творчасць гэтага аўтара, то 3 таварышы ўжо ў продажы ў кнігарнях у Беларусі. Выдавецкая ініцыятыва Скарынічы выпусціла новую кнігу вершаў Славаміра Адамовіча «Адрэналін». І я, калі пабачыла гэтую кнігу ўпершыню ўжывую, таму што яна ў нас ужо ёсць у продажы афлайн у кнігаўцы, то мяне вельмі зацікавіў падзагаловак. Падзагаловак у гэтай кнізе напісаны на вокладцы «Вершы пасля 50». І як паведамляе нам анатацыя кнігі, гэта 8-й зборнік вершаў Славаміра Адамовіча і другі з паэтычных, выдадзеныя за ўласныя сродкі аўтара. Ну, вось такія асаблівасці беларускай літаратуры, што часам кнігі выходзяць намаганнямі самога аўтара і за ягоныя сродкі. Таксама анатацыя паведамляе, што тэксты, сабраныя ў кнізе, канкрэтныя і часам нават жорсткія, як і час, у якім тут і цяпер мы жывём. Ну, паўтаруся, што кніга ўжо ў продажы афлайн у нас у кнігаўцы, і таксама яе можна купіць онлайн на сайце кнігарні Чабор. Пакіну спасылку ў апісанні да выпуска. У беластоцкім выдавецтве фонду «Камунікат.орг» пабачыла свет кніга Алеся Аркуша «Як падае снег, як расце трава». І такая цікавая назва, гэта як быццам бы адказы на пытанні, на якія рэчы можна глядзець бясконца. Як цячэ агонь, што я сказала, як цячэ агонь, вельмі разумна. Як цячэ, што цячэ? Вада. Цячэ вада ў ярок, 22:36, вечар пятніцы, вы разумееце, што я ўжо не надта часам усведамляю, што адбываецца. Карацей, жарт такі цудоўны быў, і я яго прафукала, але я не буду гэта прыбіраць. Я пакіну вам гэта ўсё, як ёсць на запісе. Карацей, я хацела пажартаваць, што можна бясконца глядзець на 3 рэчы, на тое, як гарыць агонь, на тое, як падае снег і на тое, як расце трава, паводле Алеся Аркуша. І вось што пра выхад кнігі ў сваім фейсбуку напісаў сам аўтар. Завяршыў гэты свой кніжны трыпціх, сабраў пад вокладкі свае асноўныя празаічныя тэксты. Можа, не ўсе бездакорныя, але тыя, якія мне дарагія. Праўда, за бортам застаўся мой першы раман «Палімпсэст». Неяк ён не аб'ядноўваўся з іншымі. Але цяпер мушу рыхтаваць да друку найноўшы раман «Запавольванне», а яшчэ мару пра кнігу эсэ, пра кнігу літаратурнай крытыкі і літаратурных інтэрв'ю. Як бачыце, творчыя планы даволі багатыя, ну а гэтая новая кніга з гэтай цікавай назвай, яна аб'яднала мастацка-дакументальны раман «Мясцовы час» і шэраг апавяданняў, напісаных у розныя гады. Падзеі, апісаныя ў рамане, таксама адметныя, ад заснавання і акцыяў таварыства вольных літаратараў да гісторыі вакол полацкага рок-гурта «Мясцовы час». Ну, як вы бачыце, раман, уласна, так і называецца. І гэтую кнігу ўжо можна купіць на сайце інтэрнэт-крамы «Камунікат». Выдавецтва «Вясна» паведаміла пра выхад другога тому фундаментальнай манаграфіі «Гісторыя рознічнага гандлю ў Беларусі». Аўтары раздзелу манаграфіі даследуюць рознічны гандаль у Беларусі паводле адзінай структурнай мадэлі. І вось гэтая другая кніга даследуе перыяд ад 1861 да 1920 года. Я пра гэта абсалютна нічога не разумею, але калі вам цікава, то ўжо зусім хутка другі том з'явіцца ў продажы ў нас у кнігаўцы. Прычым будзе як афлайн, так і онлайн. А пакуль яго няма, вы можете заказаць, напрыклад, першы том, які ў нас ёсць. Ну і таксама ў выдавецтве «Вясна» выйшла з друку новая кніга пісьменніка і журналіста Сергея Дубаўца «Занзібар» з падзагалоўкам «Сталенне маладой душы». І, пабачыўшы гэтую назву, я падумала, што можа гэта будзе нейкі трэвел-лог, нейкія падарожныя нататкі, але «Занзібар» — гэта аўтабіяграфічны тэкст пра тое, як малады чалавек у 80-е адкрывае для сябе беларушчыну. У кнізе шмат пра нефармальныя арганізацыі тых часоў, ад майстроўні ды талакі да літаратурнага аб'яднання тутэйшыя. І разам з тым гэта не проста настальгічныя нататкі. Аўтар праводзіць паралелі ў сваіх гэтых запісах з сучаснасцю і беларускай рэчаіснасцю 2020-х гадоў. І ў нас у кнігаўцы гэтая кніга ўжо ў продажы. У выдавецтве «Фляумбаум» выйшла з друку анансаваная ў ліпені кніга «Залатое» паэткі Наталкі Кучмель. І ў сацсетках выдавецтва паведамляецца, што ў гэтай кнізе сабраныя найлепшыя паэтычныя тэксты Наталкі Кучмель, у якіх словы ствараюць незвычайныя імпрэсіяністычныя малюнкі, а тонка выпісаныя вобразы раскрываюць уражлівае і крохкае лірычнае «я» аўтаркі.
І акрамя вершаў у гэтым зборніку змешчаныя ўспаміны пад назвай на фальклорную практыку. І тут у мяне пачаліся в'етнамскія флэшбэкі з універсітэту, таму што фальклорную практыку мы праходзілі, а яшчэ мы праходзілі дыялекталагічную практыку, а яшчэ мы праходзілі педагагічную практыку, а яшчэ ў нас была практыка паводле нашых спецыяльнасцяў. Я вучылася на літаратурным рэдагаванні, дакладней літаратурна-выдавецкая дзейнасць, здаецца, так называлася моя спецыяльнасць. Вось уже колькі гадоў прайшло, а я ўжо забылася. І там мы праходзілі практыку ў рэдакцыі. Мы хадзілі ў звязду, і я нават не памятаю, што мы там рабілі. Такое адчуванне, што нічога. Але вось цікава будзе пачытаць гэтыя ўспаміны на фальклорную практыку, наколькі яны суадносяцца з тым, што рабілі мы. Ну і таксама ў кнізе будзе гутарка з паэткай, і ўжо зусім хутка кніга з'явіцца ў нас у кнігарні. Вельмі хачу падтрымаць гэтую кнігу ў руках, не толькі дзеля ўспамінаў на фальклорную практыку, але і таксама таму, што гэтая кніга, калі вы бачылі яе фота, яна выглядае вельмі прывабна, незвычайная, на як быццам бы такі нататнік прашыты ўручную. Я вельмі люблю нататнікі ручной работы. У нас ёсць у Мінску жанчына, якая робіць такія нататнікі. Яе ў інстаграме аккаунт Bloom Paper, і ў нас у кніжнай шафе прадаваліся яе нататнікі. І ў яе таксама ёсць курс па пераплёце, і гэта проста шэдэўральна. Для мяне, чалавека, які не вельмі сябруе з нейкай дробнай маторыкай рук, і для якога вось такія рэчы рабіць, ну не ведаю, я магу вязаць. Напрыклад, я вяжу, люблю гэта, але гэта мне падаецца больш простым, чым браць паперу, роўненька, акуратненька яе складваць, неяк прашываць гэта ніткамі. Гэта для мяне выглядае як нейкая сапраўдная магія, таму што ў дзяцінстве, калі ў нас былі вось гэтыя, памятаеце, нажнічкі-чараўнічкі, я нават роўна выразаць гэтыя фігуркі не магла проста нажніцамі, што тут ужо казаць пра тое, каб штосьці прыгожа прашыць. Пры тым, што я шыю і на машынцы і так магу шыць, і гэта, здаецца, атрымліваецца нармальна. Але мне падаецца, што я б не справілася. Я вельмі хацела трапіць да яе на гэтыя курсы пераплётныя, але так і не трапіла, бо пераехала. Вось такое бывае жыццё. Я спадзяюся, што яшчэ калі-небудзь траплю, але у мяне ёсць нататнік, у якім я пішу. Нататнік, уласна, зроблены вось гэты выраб ад Bloom Paper. Ну і вось прыкладна у нейкай стылістыцы гэтых нататнікаў выглядае вось гэты зборнік «Залатое», таму чакаем яго ў кнігаўцы, пагляджу, як гэта будзе прыгожа выглядаць, ну і таксама зразумела пачытаю і ацэню змест. Ну а цяпер пераходзім да навінак нашага выдавецтва. Іх было даволі шмат у плане колькасці, але па сутнасці гэта былі 3 кнігі аднаго цыкла і працяг Толкіна. 10 жніўня ў нас у выдавецтве выйшла другая кніга Джона Толкіна, якая называецца «Валадар пярсцёнкаў. Дзве вежы» у перакладзе Ігара Кулікова. У нас было адпаведнае мерапрыемства, прысвечанае выхаду гэтай кнігі. Сабралася даволі шмат людзей. Гэта было цудоўна. Наша кнігаўка насамрэч не разлічаная на нейкія вялікія колькасці, таму калі прыходзіць 20 чалавек, там 20 плюс 25, то гэта ўжо выглядае супермаштабна, таму што людзі сапраўды набіваюцца ў кнігарню, а летам гэта асабліва каштоўна, калі людзі ахвяруюць свежым паветрам дзеля таго, каб паслухаць перакладчыка, каб купіць гэтую кнігу, і гэта сапраўды вельмі каштоўна. Мерапрыемства было цудоўна. Ігар расказаў даволі шмат пра тое, як працаваў над перакладамі, зачытаў вельмі шмат прыкладаў, нейкіх урыўкаў з тэксту, і я, напрыклад, ужо вельмі моцна чакаю, калі выйдзе 3-я кніга, і адкрыю вам таямніцу, гэта адбудзецца ўжо да канца года, бо я хачу пачаць перачытваць. Я не магу пачаць перачытваць, пакуль няма 3-й, таму што я хутка прачытаю 1-ю, 2-ю, а потым усё, чакаць, а атмасфера згубіцца. Таму мне трэба, каб у наяўнасці былі 3 часткі, і Новы год я планую правесці за перачытваннем «Валадара пярсцёнкаў». Вось такі ў мяне ёсць хітры план. Ну а кнігу «Валадар пярсцёнкаў. Дзве вежы» ўжо можна купіць у нашай кнігарні «Кнігаўка», як офлайн, так і онлайн. Таксама можна купіць і першую частку «Братства пярсцёнка», на ўсё яшчэ ў наяўнасці. І таксама, калі купляць гэтыя 2 кнігі разам, то гэта будзе каштаваць трошкі танней камплектам. Таму заклікаю, калі яшчэ не звярталі ўвагу на гэта, вельмі раю вам пазнаёміцца з класікай сусветнай літаратуры. Сапраўды, гэта тая кніга, якую ўжо, ведаеце, сорамна адносіць да жанравай літаратуры і казаць, што ой, это вот эти вот ваши все фэнтазі, фантастыка, абы што. Нічога падобнага. Гэта класіка, якая стаіць на адным узроўні з творамі, я не ведаю, Стейнбека, Рэмарка, каго там яшчэ, назавіце сваіх улюбёных класічных аўтараў. Джон Толкін таксама класіка сусветнай літаратуры. І тут мы зусім ненадоўга пакідаем
Джона Толкіна, тому што мы яшчэ сустрэнемся з ім у гэтым выпуску, і пераходзім да іншага аўтара таксама жанравай літаратуры, з якім мы таксама сустрэнемся потым яшчэ пазней. Вось такі насычаны выпуск аднымі і тымі ж людзьмі, а зараз я вяду гаворку пра Анджэя Сапкоўскага і ягоны цыкл «Вядзьмар», які мы нарэшце перавыдалі. Першыя 3 кнігі таксама ўжо даступныя, бо ў пачатку гэтага года мы выдалі 4-ю частку цыкла, і усе людзі зразумела, заканамерна ў нас пыталіся, а што рабіць, калі я вось пра ваша існаванне даведаўся толькі пераехаўшы ў Польшчу, а кніжкі гэтыя вы выдавалі даўно ў Беларусі, як мне іх дастаць. І калі ў Беларусі, у прынцыпе, у нас у кніжнай шафе ў продажы яшчэ ёсць 1-я і 3-я кніга, то вось 2-ю кнігу ў Беларусі мы не перавыдавалі, яна скончылася, і гэта сапраўдны рарытэт. І ёсць штосьці, ведаеце, такое загадкава-нумералагічнае ў тым, што былі праблемы з доступам да другой часткі «Ведзьмара» і таксама да другой часткі трылогіі мінскай Сергея Пясецкага, якая выходзіла ў выдавецтве Логвіну. Вось гэтыя загадкавыя другія часткі, якія раптоўна зніклі, і людзі засталіся з няпоўнымі трылогіямі, з няпоўнымі цыкламі. Але вось цяпер першыя 4 часткі «Ведзьмара», якія карэньчыкамі складваюцца ў літары «Вядз», ужо на нашых паліцах, ужо, можа быць, на паліцах многіх з вас, а калі яшчэ не, то вельмі раю. І тут я насамрэч таксама чакаю, калі выйдзе як мага больш кніг, каб пачаць гэты цыкл чытаць. Дакладней, я ўжо пачынала яго, я прачытала першую кнігу 1 раз па-польску, другі раз па-беларуску. Гэта было цудоўна. За пераклад першай кнігі Кацярына Маціеўская, перакладчыца, атрымала прэмію Шэрмана. І вось 17 жніўня у нас таксама ў кнігарні было мерапрыемства, на якім Кацярына прадстаўляла гэтыя пераклады, расказвала пра тое, як яна над імі працуе, пра нейкія асаблівасці мовы, і таксама падкрэслівала, што гэта не шараговая жанравая літаратура. У Сапкоўскага вельмі прыгожая мова, якую не проста перакладаць, таму зноў жа не трэба думаць, што жанравая літаратура гэта штосьці такое даволі нізкага ўзроўню, створанае дзеля сюжэтаў, насамрэч не. Тэксты Сапкоўскага вельмі прыгожыя, насычаныя, вельмі каларытныя, напоўненыя фальклорам, таму перакладаць яго гэта няпростая праца, якая вось у выпадку з Кацяй была ацэненая журы, якія далі ёй прэмію Карласа Шэрмана. Таму запрашаю ўсе першыя 4 кнігі пра «Ведзьмара» таксама ў наяўнасці ў нас у кнігарні і онлайн. Цяпер да навін выхаду беларускай літаратуры на іншых мовах. Мне здаецца, што амаль у кожным выпуску у мяне ёсць такая рубрыка, дзе я расказваю пра тое, што чарговая беларуская кніжка з'явілася ў перакладзе на нейкую мову. І вось да адкрыцця славенскага міжнароднага фестывалю «Дні паэзіі і віна», чуеце, якая каларытная назва. Ён праходзіў у некалькіх гарадах Славеніі, і вось да гэтага фестывалю пабачыла свет кніга выбраных вершаў Вальжыны Морт. Пераклад з беларускай мовы зрабіла паэтка і перакладчыца, дырэктарка ўласна гэтага фестывалю Крысціна Кочын. І кніга вершаў, якую я не буду чытаць па-славенску, бо я хутчэй за ўсё прачытаю гэта няправільна, была выдадзеная ў цвёрдай вокладцы ў фармаце білінгвы. Яна на славенскай і паралельна на беларускай мовах. Ну а цяпер да навінаў трошкі не кніжных, але літаратурных. У нас з'явіўся новы літаратурна-мастацкі альманах пад назвай «Апостраф». Пра гэта паведамляе выдавецтва «Камунікат». І ў першым нумары можна прачытаць аповесць Алеся Пашкевіча, вершы Насты Кудасавай, ліставанне Васіля Быкова і таксама мноства іншых цікавых тэкстаў. І калі вы пагугліце, як выглядае гэты альманах «Апостраф», то вы зразумееце, што гэты альманах вам штосьці нагадвае. Дакладней, не штосьці, а штосьці вельмі канкрэтнае. Гэта іншы вядомы літаратурны часопіс, які нядаўна, на жаль, завяршыў сваю шматгадовую гісторыю, і гэта быў часопіс «Дзеяслоў». Наогул, афармленне гэтых часопісаў вельмі падобнае, таму мяркую, што гэта проста часопіс «Дзеяслоў» перарадзіўся, адрадзіўся ў нейкім новым іншым фармаце. І набыць апостраф ужо можна ў онлайн-кнігарні «Камуніката». Ну а цяпер да навінак аўдыакніг. На сайце ініцыятывы Audiobooks.by, якая займаецца выданнем аўдыакніг, выйшла навінка «Забойства на вуліцы Макаёнка». Назва, па-мойму, геніяльная, адсылае нас да Эдгара По з ягоным забойствам на вуліцы Морг, і аўтар гэтай кнігі пазначаны як клёк штучны. І як быццам бы, я ўжо пачала чытаць гэтую кнігу, як быццам бы гэта штучны інтэлект, які напісаў гэтую кнігу.
Кніга публікуецца ўпершыню эксклюзіўна ў аўдыафармаце, пакуль што папяровага выдання яшчэ няма. Кніга існуе толькі ў электронцы, дакладней у аўдыа, і гэтую кнігу вы можаце купіць. Яна была запісаная пры падтрымцы беларускіх супрацоўнікаў кампаніі Google, і першая частка ёсць на Ютубе бясплатна. То бок вы можете пачаць слухаць. Калі вы зразумееце, што вам гэта цікава, то можаце гэтую кнігу потым перайсці па спасылках і купіць. Гэты твор агучыла Крысціна Дробыш, «Мая любоў, думаю, не толькі мая, яшчэ і шмат каго». І акурат зараз я гэтую кнігу слухаю, і гэта не проста вельмі смешна, гэта вельмі актуальна, вельмі злабадзённа, і часам вось ад гэтай актуальнасці і надзённасці, як вы разумееце, даволі сумна. Я хутка вярнуся да вас з цэлым водгукам гэтай кнігі, а пакуль я прачытаю вам анатацыю, каб вы разумелі атмасферу і актуаліі, у якіх адбываецца падзеі гэтай кнігі. У задушлівым прыціснутым рэпрэсіямі Менску ўзору 2022 года з пустымі афішнымі тумбамі і поўнымі аўтазакамі закрытую суполку і гільдыю гарадскіх вар'ятаў абляцела жудасная навіна. За вакзалам дзіцячай чыгункі пякельным механізмам задушаная Жанна Танцын, багемны матылёк і ўдзельніца масавых маніфестацый часоў рэвалюцыі 20-га. Зламысная сіла невядомага паходжання падбіраецца таксама да іншай гарадской легенды – вулічнай спявачкі камароўскай прымадонны. Менская паліцыя, занятая паляваннем на палітычных, здае загадкавае забойства ў архіў. За справу бярэцца менскі клан пісьменных. Сумнеўны рантье і безнадзейны халасцяк Якуб Пісьменны, яго пранырлівы кансільеры Аркадзь Табебулаеў, а таксама яго бабка Ханя Пісьменная, якая пры жыцці была імпрэсарыя ці не ўсіх гарадскіх вар'ятаў. Па-мойму, апісанне шыкоўнае, проста ідэальнае спалучэнне гумару і ў пэўнай ступені такога добрага шаленства, прыемнага абсурду, і я пачала чытаць, і чымсьці нейкімі вайбамі агульнай атмасферай гэтая кніга мне нагадвае Камілу Цень. Хоць Каміла Цень напісаная трасянкай, але вось нейкі гэты такі каларытны гумар актуальнага часу вельмі падобны. Таму калі вы упадабалі Камілу Цень, я мяркую, што і клёк штучны таксама прыйдзецца вам даспадобы, а я калі даслухаю да канца, тады прыйду да вас з поўным водгукам і спадзяюся, што маё меркаванне да канца кнігі не зменіцца і застанецца такім жа захопленым. Таксама з прэм'ер аўдыакніг жніўня гэта кніга Змітрака Бядулі «Бондар», якая выйшла ў праекце «Беларуская літаратура». Аўтары праекту паведамляюць, што калі вы пасля чытання гэтай незвычайнай прытчы Змітрака Бядулі не захочаце неадкладна зрабіць якую бочку ці цэбар, то моцна здзівімся. Пасля прачытання «Бондара» вы зусім іншымі вачыма паглядзіце на сваё цяперашняе будучае жыццё. Для каго варта старацца, для каго варта нешта рабіць, чыёй пахвалы чакаць і што будзе, калі не дачакацца. Нагадаю, што праект аўдыакніг «Беларуская літаратура» гэта праект, які займаецца агучваннем беларускай класікі, прычым пераважна гэта творы школьнай праграмы. І важна, што ўсе творы, якія агучвае гэтая каманда, прадстаўленыя для бясплатнага вольнага праслухоўвання. Таму ўжо цяпер можете паслухаць аўдыакнігу «Бондар», а таксама мноства іншых цікавых твораў беларускай класікі. Ну а праект Audiobooks by, акрамя кнігі клёка штучнага, таксама агучыў і дарогу Кормака Маккарці. Гэта кніга, якая яшчэ ёсць у продажы ў нас у выдавецтве ў папяровым выглядзе. Я якраз нядаўна яе перачытвала, бо я вельмі люблю гэты твор, і я чытала яго калісьці даўно па-руску, і вось цяпер перачытала па-беларуску. Магчыма, праз некалькі гадоў мне захочацца пазнаёміцца з гэтым творам па-англійску ў арыгінале, таму што ў аўтара даволі цікавы незвычайны стыль, і мне вельмі хочацца ўжо цалкам пабачыць, як гэта выглядае, бо я урыўкамі звярталася да гэтага твора, таму што чытала вельмі шмат пра стыль Маккарці, і мне цікава было паглядзець, як гэта выглядае ў арыгінале. Але вось цяпер вы можете паслухаць гэты цудоўны знакаміты постапакаліпсіс па-беларуску. Аўдыакніга была запісаная таксама пры фінансавай падтрымцы беларускіх супрацоўнікаў кампаніі Google, і агучыў яе Віталь Краўченка. Ну а я нават для праекта Audiobooks by запісала свой невялічкі водгук на кнігу, некалькі прычын, 4 дакладней прычыны, чаму варта паслухаць дарогу Маккарці або прачытаць. Вы можете знайсці ў іх у інстаграме гэтае відэа, дзе я вяшчаю на фоне кніжных паліц кнігаўкі пра тое, чаму гэтая кніга варта і чаму варта на яе звярнуць увагу.
Ну а у праекта камунікат у іх цудоўнай серыі цыкле кнігі без літараў, якіх выходзяць аўдыакнігі, выйшла кніга, дакладней аўдыакніга сутарэнні Ромула Людмілы Рублеўскай. Яе агучыла Кацярына Ваданосава, і што яна сама гаварыла пра гэтую кнігу, што бываюць кнігі, агучванне якіх даецца мне цяжка. Сутарэнні Ромула поўная супрацьлегласць такім кнігам. Раман вельмі дынамічны, насычаны сюжэтнымі ніткамі, іх пераплеценнямі, повязямі. Гэта напраўду цікавая кніга. Калі я чытала яе, мне падавалася, што я нахбом п'ю шклянку халоднай вады ў спякотны дзень. Хутка, прагна з азартам. Розныя гістарычныя эпохі, блізкія і далёкія адначасова, яскрава прапісаныя героі, якім мы спачуваем, якіх разумеем, з якімі смяёмся і плачам, ненавідзім ды кахаем. Для мяне чытво было лёгкім, хаця гэта абсалютна не значыць, што раман напісаны кепска. Наадварот, калі ёсць адчуванне, што аўтар гарэў, пакуль пісаў. Кніга у вольным доступе, можна яе паслухаць бясплатна, спасылку пакінуў у апісанні да выпуска. А цяпер трошкі да анонсаў беларускіх кніг. У межах ініцыятывы 33 кнігі для іншай Беларусі неўзабаве павінна выйсці кніга філосафа і пісьменніка Валянціна Акудовіча «Шолах моўчы». У кнізе сабраныя тэксты розных гадоў, а выдаваць гэтую кнігу будзе беларускае выдавецтва Галіяфы і македонскае Готен Паблішынг. Я, шчыра кажучы, першы раз чую, каб македонскае выдавецтва мела нейкае дачыненне да беларускай літаратуры. Вось такая цяпер у нас шырокая геаграфія. І ў гэтай кнізе чытачы знойдуць шырокі спектр тэкстаў ад праграмнага эсэ «Прачнуцца ранкам у сваёй краіне» да вершаў, прысвечаных сябрам, да гумарыстычных афарызмаў пра Бога і свет. І гэтую кнігу таксама ўжо ў хуткім часе мы чакаем у папяровым выглядзе ў кнігаўцы. Ну а зараз раскажу вам пра адзін з самых проста самых чаканых анонсаў гэтай восені для мяне. Бо ў верасні у выдавецтве Гутенберг выйдзе пераклад знакамітага рамана амерыканскага пісьменніка Эндзі Уіра «Марсіянін». Я бязмежна люблю гэтую кнігу. Я вам пра яе расказвала, мне падаецца, не адзін раз у падкасці. Я яе чытала двойчы, я чытала спачатку па-руску, пасля таго, як выйшаў фільм, потым я чытала арыгінал. Ну вось і сёлета, што паробіш, давядзецца перачытваць таксама і па-беларуску. Але так кажу, давядзецца, як быццам бы я не кіну ўсё на свеце, калі выйдзе гэтая кніжка, і не пабягу першай яе чытаць. Ну і таксама цудоўна, што гэтая гісторыя з'явіцца адразу ў 3 фарматах. Яна выйдзе і папяровая, і электронная, і ў якасці аўдыакнігі. І пераклад і выданне гэтай кнігі сталі магчымыя дзякуючы супрацоўніцтву Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, выдавецтва Гутенберг і праекта Audiobooks by. Вельмі моцна чакаю гэтую кнігу пра латэнтнага беларуса Мэта Дэймана, які сыграў ролю галоўнага героя ў фільме, які нават на Марсе знайшоў магчымасць пасадзіць бульбу. Ну і таксама раскажу пра адзін праект, які толькі плануецца, і яго вы можете падтрымаць фінансава. На краудфандынгавай беларускай пляцоўцы «Гронка» працягваецца збор на выданне кнігі беларускіх калыханак ад культурніцкай кампаніі «Этнатрадыцыя». У кнізе будуць прадстаўленыя калыханкі з розных куткоў Беларусі з нотамі, тэкстамі, тлумачэннямі і цікавымі аповедамі пра кожную з іх. Будуць таксама каляровыя малюнкі, пераклады на ангельскую мову і аўдыёдадатак. Спасылку на падтрымку праекта пакінуў у апісанні да выпуска. Ну а цяпер нарэшце пагаворым пра тое, што цікавага адбылося ў беларускім літаратурным свеце, і таксама пагаворым пра тое, якімі навінамі радуе нас замежжа. І пачынаем, уласна, з нашага роднага. Перакладчык беларускай літаратуры на нямецкую мову Томас Майлер атрымаў прэмію Паўля Цэлана за пераклад «Сабак Еўропы» Альгерда Бахарэвіча. І, як гэта часта бывае ў літаратурных прэміях, да ўзнагароды ідзе пэўная фармулёўка, за што ж усё ж такі гэтую прэмію ўручаюць. І вось так нямецкае журы абгрунтавала выбар Томаса. Прэміяй Паўля Цэлана ў 2024 годзе ганаруецца перакладчык Томас Майлер за шматгранную перакладчыцкую творчасць, праз якую нямецкамоўны чытач мае магчымасць знаёміцца з малавядомай яму беларускай, польскай і расійскай літаратурай праз творы Артура Клінава, Віктара Марціновіча, Вольгі Гапеевай, Зімавіта Шчэрыка, Александры Літвіной, Юліі Тімафеевай і іншых. Жанры ягоных перастварэнняў вар'іруюцца ад складанай прозы да нетрывіяльнай дзіцячай літаратуры, сягаючы далікатнай паэзіі.
У прыватнасці Томас Вайлер ганаруецца прэміяй Паўля Цэлана за пераклад рамана Эльгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы», які быў прызнаны экстрэмісцкім і забаронены да продажу ў Беларусі. Журы ацаніла выдатны пераклад Вайлера, у якім ён змушае разнастайныя галасы раману гучаць неймаверна вынаходліва і свежа. Пры гэтым ён бліскуча выкарыстоўвае розныя стылістычныя магчымасці ад сленгу і архаізмаў да сатыры і міфалогіі. Дзякуючы эксперыментальным моўным гульням, дасканаламу адчуванню рытму і тону на розных узроўнях тэксту, а таксама дзякуючы ўважлівасці да дэталяў, якая дазваляе адчытаць незлічоныя алюзіі ў рамане, Томас Вайлер дарыць нямецкамоўным чытачам неймавернае моўнае задавальненне і адкрывае раней невядомы твор сусветнай літаратуры. Памер прэміі імя Паўля Цэлана, якую прысуджае нямецкі літаратурны фонд сёлета, складае 25 000 еўра. І прэмію ўручаць на літаратурным калёквіуме ў Берліне 21 лістапада 2024 года. Но калі вы ўсё ж такі хочаце чытаць кнігу ў арыгінале, то кніга ў нас яшчэ ёсць. Можете завітаць у кнігаўку або оформіць заказ на нашым сайце на Алегра ці на Амазоне. І таксама, калі вы завітаеце ў кнігарню кнігаўка і папросіце мяне вельмі моцна, то я вам магу даць пагартаць нават нямецкае выданне. У нас у кнігарні ляжыць нямецкае выданне «Сабак Еўропы», зусім свеженькае. Яно выглядае неверагодна прыгожа, эстэтычна. Там ёсць такі невялічкі дадатак у форме маленькай кніжачкі з граматыкай бальбуты. Гэта наогул, па-мойму, проста вышэйшы пілатаж. І нашаму выдавецтву варта задумацца пра тое, якім рабіць наступнае выданне гэтай кнігі. Ну і таксама мы нядаўна выпусцілі электронную кнігу «Сабакі Еўропы», таму калі вы ў Беларусі не маеце магчымасць атрымаць папяровы асобнік ці наогул захоўваць яго дома, то для вас электронная кніга можа быць добрым варыянтам, каб ўсё ж такі пазнаёміцца з раманам, таму што, нагадаю, гэты раман у Беларусі прызнаны экстрэмісцкім. Яго нельга захоўваць дома, распаўсюджваць, чытаць, расказваць пра яго, карацей, нават думаць пра гэты раман не пажадана, таму што паліцыя думкі можа прыйсці да вас у любы момант. Фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова-2024» абвясціў прыём заявак на ўдзел у сёлетніх мерапрыемствах. Ну, адпаведна, фестываль абвясціў даты і гарады, у якіх сёлета гэтыя мерапрыемствы пройдуць. І такім чынам сустрэнемся. З кімсьці сустрэнемся онлайн, з кімсьці офлайн, у залежнасці ад таго, у якім вы горадзе. І так, у Вільні фестываль пройдзе 5-6 кастрычніка, у Берліне 19-20 кастрычніка. Онлайн будзе праходзіць 2-3 лістапада, у Варшаве, вось там мы дакладна з вами сустрэнемся офлайн 16-17 лістапада і ў Познані 30 лістапада 1 снежня. Наконт астатніх гарадоў пакуль што вам нічога сказаць не магу, але ў Варшаве дакладна я буду асабіста. Беларуская рэжысёрка Дар'я Жук, якая вядомая дэбютным фільмам «Крышталь», зніме змрочную навукова-фантастычную сатыру на тэму сучаснага аўтарытарызму паводле апавядання беларускай пісьменніцы Тацяны Заміроўскай. Дарэчы, зусім хутка ў Тацяны выходзіць новая кніжка ў выдавецтве «Мяне няма». Ну а фільм паводле яе апавядання будзе мець англамоўную назву «Exactly what it seems». Ён заснаваны на апавяданні Тацяны, і яна выступае суаўтарам сцэнарыю. І гэты фільм будзе зняты на беларускай, англійскай і рускай мовах. У гэтым фільме сямейная пара Надзя і Фёдор шукае палітычнага прытулку ў ЗША. Яны нечакана аказваюцца тэлепартаваныя назад у Беларусь з дапамогай таямнічай квантавай тэхналогіі, створанай навукоўцамі пры дыктатарскім рэжыме. Пераследаваныя як злачынцы ў лясах сваёй радзімы, яны павінны выправіць свае дысфункцыянальныя стасункі, каб вярнуцца ў бяспеку. Ну, ведаеце, дысфункцыянальныя стасункі, дысфункцыянальныя сем'і – гэта тое, што ў літаратуры я вельмі люблю, таму думаю, што варта звярнуць увагу на гэта апавяданне ў першую чаргу, ну і таксама паглядзець, што там потым атрымаецца ў кіно. Беларускія акцёры Ігар Сігоў, Святлана Зелянкоўская, Александр Ждановіч, таксама рэжысёр Уладзімір Ушакоў і драматург Діяна Балыка анансавалі новы сумесны тэатральны праект у Варшаве. Стварэнне прытчы казкі для дарослых паводле апавядання «Ордэн белай мышы» Уладзіміра Арлова. Да каманды, якая распачала працу над пастаноўкай, таксама далучыліся Раман Арлоў, кампазітар, і Александр Образаў, прадусар. Ініцыятары праекту расказваюць пра свой праект і просяць падтрымкі. Мы працуем і разважаем на тэму мастака і ўлады ў сучасным грамадстве. Спрабуем зразумець, чаму хтосьці з творцаў гатовы працаваць на ўладу, а хтосьці адстойвае свае прынцыпы. Кожны з нас можа зрабіць свой выбар па гонары і сумленні. Гэтая пастаноўка – актуальная размова пра час і пра сябе, як мы жывём сёння і што нас чакае ў будучыні. Жанр казкі выбраны не выпадкова, таму што, размаўляючы на сур'ёзныя тэмы, заўсёды знойдзецца месца для гумару, жарту і лёгкага ўспрымання нашых дзён.
Арганізатары прэміі «Гідройць», якая выдаецца за найлепшую празаічную кнігу, абвясцілі поўны спіс намінантаў 2024 года. І пасля разгляду журы ў яго ўвайшло ўсяго 14 пазіцый. І я ўспамінаю ранейшыя гады, калі ў гэтым спісе было каля 20-30 кніг, а вось сёлета назбіралася толькі 14. Поўны спіс я вам пакінуў апісанні да выпуска, а ў адным з наступных выпускаў падкаста мы з вами падрабязна пагаворым пра гэты спіс, таму што сёлета кніжак не шмат, поўны спіс атрымаўся як кароткі, таму можна будзе разгледзець усё, бо многія кнігі я адтуль чытала і некаторыя паспею прачытаць якраз да аднаго з наступных выпускаў. Ну а цяпер наша пастаянная рубрыка «Літнавін», навіны без каментарыяў, якой мы скончым навіны беларускай літаратуры. Верш Янкі Купалы «Хто ты гэткі» унесены ў рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Так заўважылі праваабаронцы вясны, калі звярнулі ўвагу, што ў студзені у спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў быў дададзены шэраг музычных кампазіцый. У прыватнасці экстрэмісцкімі сталі відэакліп і тэкст песні «Не быць скотам» гурта Ляпіс Трубецкой. Але гэты верш, гэты тэкст дакладней песні, гэта і ёсць верш Янкі Купалы «Хто ты гэткі». І ўпершыню ён быў апублікаваны 1 лютага 1908 года ў газеце «Наша Ніва». Ну а цяпер вось гэты тэкст прызнаны экстрэмісцкім. Я не ведаю, ці звернуць на гэта ўвагу ў школе, бо мне здаецца, што гэты верш, хаця б трошачкі неяк праходзіць, хаця мне здаецца, што апошнім часам сам верш і так стаў такім ужо даволі яркім і яго стараюцца абмінаць, таму, можа быць, у школе і не звяртаюць увагу на гэты верш спецыяльна. Але ведаеце, што вось такі верш таксама ў спісе экстрэмісцкіх матэрыялаў, але нагадаю, што гэта была наша пастаянная рубрыка без каментарыяў. Ну і цяпер да навін літаратуры сусветнай. Вяртаемся да Анджэя Сапкоўскага, які прыдумаў і напісаў «Ведзьмара», які ў жніўні абвясціў пра тое, што новая кніга пра прыгоды Геральта з Рыві ўжо напісаная і пачынае рыхтавацца да друку. На польскай мове яна павінна выйсці ў канцы гэтага года, а на іншых мовах у пачатку наступнага. І заканамерна вы можете спытаць, а што наконт беларускай, але я вам адкажу, што ўсяму свой час. Усё ідзе згодна з планам, чытайце спачатку тыя часткі «Ведзьмара», якія ў нас толькі выходзяць, няма куды спяшацца. Хаця, насамрэч, сюжэт новага «Ведзьмара» нам пакуль што невядомы, толькі зразумела, што ў ягоным цэнтры зноў будзе сам Геральт. А ў астатнім гэтая гісторыя не будзе звязаная з сюжэтам іншых кніг серыі і стане развівацца паводле самастойнага сцэнарыя. Але, тым не менш, у нас пакуль што няма ў планах раптам пасярод серыі выдаць гэтую кнігу. Падчас выступу перад студэнтамі Оксфорда Джордж Мартин раскрыў сваё самае запаветнае жаданне адносна серыі кніг «Песня лёду і агню». Ну, але ж на пытанне, што б ён змяніў у сваіх творах, калі б меў такую магчымасць, Мартин адказаў: «Я б іх завяршыў». І гэты адказ, зразумела, выклікаў бурныя апладысменты аўдыторыі. Троль, хіба як тролем больш не ведаю, як яго назваць. Ну і Мартин адказаў, што вельмі хацеў бы завяршыць гісторыю шмат гадоў таму, і гэта галоўнае, што б ён змяніў. І ён таксама прызнаўся, што чакаў ад шоуранераў працягу гісторыі, але сцэнарысты Дэвід Беньюф і Дэн Уайс вырашылі завяршыць шоу пасля 8 сезонаў. Ну а Мартин заявіў, што выступаў за тое, што ў серыяле павінна быць як мінімум 10 сезонаў, а можа быць і 12, і 13. І таксама ён дадаў, што практычна не ўдзельнічаў у працы над апошнімі сезонамі. Адзіным яго ўнёскам было тое, што ён стварыў сусвет, стварыў гісторыю і ўсіх персанажаў. Ну а ўсе фанаты Джорджа Мартина спадзяюцца, што аднойчы Джордж Мартин з'явіцца ў навінах не з нагоды свайго нейкага чарговага смешнага выказвання, ну а з нагоды ўсё ж такі нарэшце завяршэння серыі. Ну а цяпер вяртаемся і да Джона Толкіна, таму што хутка будуць апублікаваныя даўно забытыя вершы Толкіна. Наогул, Толкін з'яўляецца адным з самых вядомых у свеце раманістаў і па ўсім свеце прададзена больш за 150 мільёнаў асобнікаў яго кніг. Але Толкін, як ні дзіўна, заўсёды марыў знайсці прызнанне яшчэ і як паэт. На працягу ўсёй сваёй кар'еры яму не ўдавалася апублікаваць свае паэтычныя зборнікі, хаця ён уключыў каля сотні вершаў кнігі «Хобіт» і «Валадар пярсцёнкаў», і вы можете гэта чытаць нават у беларускім перакладзе. Ну і цяпер, праз паўстагоддзя пасля яго смерці,
70 вершаў, якія раней не публікаваліся, стануць даступныя ў спецыяльным выданні, бо ў наступным месяцы ў выдавецтве HarperCollins выйдзе зборнік вершаў Толкіна, у які ўвойдуць больш за 195 яго вершаў. Ну і ягоны сын і літаратурны душапрыказчык Крыстафер Толкін хацеў, каб паэтычны талент бацькі стаў больш вядомы. І перад уласнай смерцю ў 2020 годзе ён працаваў над гэтым праектам разам з двума вядучымі экспертамі па Толкіне, мужам і жонкай Крысцінай Скал і Уэйнам Хэммондам. Ну вось бачыце, зборнік вершаў Толкіна выходзіць. Мне падаецца, што такімі тэмпамі мы хутка надрукуем і зборнік вершаў Быкова, чаму не? Нямы фільм пра Шэрлака Холмса пакажуць упершыню з моманту выхаду ў 1922 годзе. І мне здаецца, што калі цяпер гаварыць пра экранізацыі гісторыі пра знакамітага дэтэктыва, то майму пакаленню і людзям там маладзейшага ўзросту першым прыйдзе ў галаву, мабыць, Бенедикт Камбербэтч. Ну, асаблівым аматарам і знаўцам можа прыйсці ў галаву Роберт Даўні-малодшы ці нават Генры Кавіл. Это, канешне, самы трэш. Ну, а старэйшае пакаленне, я ўпэўненая, з настальгічным прыдыханнем будзе вымаўляць прозвішча Ліванова. І даруйце, калі я пакрыўжу зараз чыесьці пачуцці, але я абсалютна раўнадушная да савецкага Шэрлака, якога называюць як бы ледзь не найлепшым у свеце, але мне больш па душы старая экранізацыя з Джэрэмі Брэтам, я глядзела яе некалькі разоў, і для мяне гэта вось самы мой Шэрлак. Хаця Камбербэтча я таксама люблю. Ну і вось выяўляецца, што да ўсіх вось гэтых экранізацый гісторый Конан Дойла было яшчэ таксама і нямое кіно. Вельмі цяжка наогул уявіць Шэрлака Холмса ў нямым кіно, але фільм «Залатое пенснэ» з Эйлам Норвудам у ролі Холмса калісьці выходзіў, паказаны быў аднойчы, і цяпер яго адрэстаўравалі ў нацыянальным архіве, і зноў пакажуць. Сусветная прэм'ера гэтай рэстаўрацыі адбудзецца 16 кастрычніка падчас лонданскага кінафестывалю. І гэты фільм бачыў сам Конан Дойл, і ён так гаварыў пра акцёра, які выканаў галоўную ролю. Яго выдатная перадача ролем Холмса ўразіла мяне. Норвуд валодаў той рэдкай якасцю, якую можна назваць толькі шармам, які прымушае вас прагна назіраць за акцёрам, нават калі той нічога не робіць. Ён валодаў неперавершанай здольнасцю да маскіроўкі. Насамрэч, я б вельмі хацела паглядзець, як Шэрлак Холмс выглядае ў нямым кіно. Ну і апошняя навіна на сёння будзе маёй улюбёнай з гэтай падборкі, каб вы разумелі, што толькі лянівы з маіх блізкіх не скінуў мне гэтую навіну, і некаторыя абавязкова дадавалі нейкі дасціпны подпіс на кшталт «Вось чаму ты не змагла б стаць рабаўніком». А навіна наступная. У Рыме рабаўнік зачытаўся кнігай на месцы злачынства і быў арыштаваны. Гэта рэальна гучыць як штосьці, што магло падбыцца са мной, калі б я была рабаўніком. Паліцэйскія затрымалі злачынцу па імені Даніэль Лікуоры, які так захапіўся кнігай уладальніка кватэры, што забыў пра свой намер абрабаваць яе. Яшчэ сімвалічна, што арышт адбыўся ў мой дзень народзіну 20 жніўня ў раскошным раёне Праці ў доме на канале Карла Мірабелла. Цікава, што рабаўнік пазначаецца як 38-гадовы IT-спецыяліст. То бок, усё так дрэнна ў італьянскай айцішцы, што італьянскія айцішнікі вымушаныя кватэры рабаваць. Затое італьянскія айцішнікі, як мы бачым, інтэлектуалы даволі начытаныя. Дык вось гэты 38-гадовы IT-спецыяліст пракраўся ў кватэру праз балкон. І калі ён зайшоў у спальню, то ён заўважыў на тумбачцы кнігу Джаванні Нучы пра Іліяду. Ён сеў на ложак і пачаў гэтую кнігу чытаць. І паводле інфармацыі СМІ ён настолькі захапіўся, што не заўважыў, як гаспадар кватэры прачнуўся і паклікаў на дапамогу. Ну а калі Лікуоры паспрабаваў збегчы на суседні балкон, то яго затрымалі паліцыянты. І ён тлумачыў, што чакаў сустрэчы з мясцовым жыхаром і выпадкова апынуўся ў кватэры. Ну, канешне, мы ўсе табе паверылі. Але праваахоўнікі знайшлі ў мужчыны пакет з адзеннем з нязрэзанымі біркамі, што стала падставай для абвінавачвання ў спробе рабавання. Італьянскія СМІ ўжо назвалі яго інтэлектуальным рабаўніком, а пісьменнік Джаванні Нучы выказаў жаданне сустрэцца з новым чытачом і падарыць яму экземпляр свайго твора. Далей, зразумела, нічога пра лёс гэтага мужчыны, на жаль, не паведамляецца. Цікава, колькі яму сядзець і ці будзе ён сядзець наогул і якія кніжкі ён прачытае ў турэмнай бібліятэцы. І ў канцы сённяшняга выпуска я зразумела, што я трошкі пераацаніла свае сілы. Я пад канец выпуску ўсё часцей папіваю вадзічку, таму што мне становіцца цяжка гаварыць. Я ўжо адчуваю нейкі цяжкі гарачы шар на месцы майго носа, таму што там усё закладзена, але тым не менш гераічна я запісала гэты выпуск
цаніце. Жартую, вядома, шалена насамрэч, гэта было крыху цяжкавата пад канец. Але спадзяюся, што гэты выпуск быў цікавы, сапраўды даволі шмат навінаў цікавых, незвычайных, напрыклад, пра выхад вершаў Толкіна. Я зразумела, ведала, што ён піша вершы, я чытала гэтыя вершы, але цікава, што гэта прям выйдзе асобнай кнігай. Ну і гэта будуць вершы, не прысвечаныя валадару пярсцёнку. Ну і зразумела, апошняя навіна скарыла маё сэрца проста неверагодна, найлепшае, што я чула за апошні час. Таму спадзяюся, што гэты выпуск вам прыйшоўся даспадобы, што вы выпісалі для сябе нейкія кніжачкі з першай паловы выпуска, дзе я расказвала пра кніжныя навінкі, што, можа быць, вы ўжо штосьці купілі, штосьці паспелі прачытаць. Ну а я працягваю слухаць аўдыакнігу «Забойства на вуліцы», так і хочацца сказаць морг, але не Макаёнка, вуліца, на якой я не была ўжо прыкладна год, бо мне здаецца, што да пераезду я там не была некалькі месяцаў. Гэта не самае частае месца, дзе я бываю, бо калісьці я жыла недалёка адтуль на ўсходзе, але потым пераехала і перастала там бываць. Так што хаця б віртуальна, хаця б з дапамогай голасу Крысціны Дробыш я буду вяртацца на вуліцу Макаёнка ў Мінску. Ну а таксама сёння да мяне дабраліся некаторыя кнігі з маёй бібліятэкі дома, некаторыя кнігі з кніжнай шафы, якія там былі ў продажы. Я атрымала ізраільскае фэнтэзі, тое самае «Скрадальнік лекаў», атрымала некалькі кніжак, якія даўно хацела прачытаць ці перачытаць, атрымала кнігу «Нататкі ў плыні часу», якую мы з Сярожам чытаем у наступным выпуску, у наступнай сходцы КК «Нягош». Так што ўжо таксама магу рыхтавацца да гэтага выпуска. Ну а з вамі мы сустрэнемся ўжо зусім хутка. Я рыхтую для вас адзін невялічкі сюрпрызік, які звязаны са спецвыпускам з адным пэўным пісьменнікам. Ну і таксама сустрэнемся ў звычайных выпусках, дзе я буду расказваць пра апошнія кнігі, якія прачытала нядаўна. А на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст «Белліт». Да сустрэчы!